На гэтым тыдні акурат 25 сакавіка споўнілася роўна 5 гадоў, як затрымалі журналіста Анджэя Пачобута. Ён застаецца за кратамі, нягледзячы на шматлікія намаганні з розных бакоў, каб яго вызваліць. І зараз з намі на жывой сувязі калега Анджэя, журналіст газеты «Жэч Пасполіта» Руслан Шошын. Руслан, прывітанне. Як бы вы сёння пісалі сітуацыю вакол справы пасля 5 год зняволення Анджэя, што зараз адбываецца? Ну, справа тупіковая, на маю думку, таму што менавіта 5 год гэта ўжо вельмі шмат. Спробы былі розныя, дыпламатычныя, палітычныя, вызвалення Анджэя. Нават варта прыгадаць, як у 2021 годзе ў справу ангажаваўся прэзідэнт Казахстану, тагачасны Нурсултан Назарбаев па просьбе былога прэзідэнта Польшы Александра Кваснеўскага. Ну, але тады, на жаль, Анджэй прыняў рашэнне застацца у Беларусі, застацца ў турме. Ну і гэта, канешне, была адзіная магчымасць для Анджэя, як на сёння вызваліцца з беларускай турмы. На жаль, другого такого шансу ўжо не было, і, на жаль, магчымасці такой не было. Дагэтуль былі толькі несканчоныя пробы рознымі метадамі, рознымі шляхамі вызвалення Анджэя. З маёй інфармацыі вынікае, што нават спрабавалі ангажаваць Ватыкан у гэту справу, але, як мы бачылі, Лукашенка стварыў праблему каталіцкаму касцёлу уласную ў Беларусі, і Ватыкану прыйшлося выцягваць сваіх людзей з Беларусі. Таму сёння выглядае на тое, што Анджэй Пачобут стаў такім закладнікам рэжыму Лукашэнкі ў рэлацыях, у адносінах з Варшавай, з Польшчай. І Лукашенка ставіць канкрэтныя умовы палітычныя, вяртанне палітычнага дыялогу, вяртанне размоваў дыпламатычных на ўзроўні, і, канешне, чакаюць, што будзе рэсет, так як было да 2020 года, калі вы памятаеце, то у 17-18 былі вялізныя пробы польскага боку, ну, скажем так, змяніць стасункі з Лукашэнкам. Былі планы нават экспарту туды нафтапрадуктаў. Ну, розныя былі праекты. Так, дзякуй вялікі. Мы таксама маем інфармацыю пра стан Анджэя ад віцэ-старшыні Саюза палякаў на Беларусі Марка Занеўскага, блізкага да Пачобутаў. Давайте паглядзім гэты запіс. З тых інфармацый, што мы маем акурат перад гадавінай, вось 25 марта, перад гадавінай яго затрымання, у яго кончыўся тэрмін ПКТ. І мы лічым, што на даны момант ён знаходзіцца ў ШІЗО, бо вядома, што яго далей хочуць размясціць на калейны этап у ПКТ, на калейных паўроку, і для таго, каб гэта зрабіць, то на пачатку чалавека адпраўляюць у ШІЗО. Вельмі спарадычна якісь магчымасці высылання бандэролей былі, але не ведаю, на мой погляд, дзесьці ў 80% ён заўсёды яго пазбаўлялі магчымасцяў высылання пачак, як медыцынскіх, так і такіх харчовых, дужых. Ну, таксама, як і яго не было ніводнага спаткання з сям'ёй у перыяд, як ён знаходзіцца ў Новаполацку. Астатняе спатканне было, это пасля суда, як ён уже перед этапам у калонію. Анджэй быў понад 90 кілаграмаў перад адсідкай сваёй. Наколькі я ведаю, канешне. З таго, што цяпер ведаю, то ён важыць каля 70 кілаграмаў. Гэта значыць, што страціў каля 20 кілаграмаў вагі сваёй. Што вельмі многа, канешне. Чалавек не можа, напрыклад, ёсць хлеб, бо гэта вызывае якіясьці праблемы, але з другой стараны больш няма нічога, што можна з'есці, і штосьці есць трэба, каб хоць якіясьці калорыі арганізм атрымоўваў. Поэтому гэта ўсё вельмі так складана, і як Анджэй выходзіць з гэтай сітуацыі, цяжка сказаць. Анджэй мой сябар, і для мяне рэакцыя была бы дастатковая, каб Анджэй быў на свабодзе. Як Анджэя няма побач з намі, гэта значыць, што штосьці можна было бы зрабіць больш.
Дарэчы, да таго, што можна зрабіць больш. Вось яшчэ раз пра 2023 год, калі быў вялікі абмен расійскіх вязняў на тых, каго затрымалі ў Польшчы з расійскімі пашпартамі. Напрыклад, гэта тычыцца Паўла Рубцова, Паўла Гансалеса. А зараз, наколькі мы ведаем, затрыманыя людзі, меркаваныя шпіёны з Беларусі і Расіі. І ці можа гэты момант можа нам нечым дапамочь, каб Анджэй Пачобут быў на волі, каб гэты абмен адбыўся, напрыклад? Я думаю, что Лукашенко ставит значно больше сур'ёзныя мэты. Каб ён хацеў вызваліць людзей, хапіла б яму сваіх людзей тут польскіх турмаў, яму б хапіла б вызваліць таксама палякаў, якія знаходзяцца сёння ў турме. Нагадваю, што акрамя Пачобута за кратамі хаця б знаходзіцца польскі законнік Кармеліт, якога злавілі і абвінавацілі у нібыта шпіянажы. Таму я думаю, Лукашенко тут ставіць мэту змусіць Польшу да дыялогу, змусіць Польшу да таго, каб Польшча прызнала сваю памылку ў падтрымцы дэмакратычных сілаў. Магчыма, ідуць нейкія таксама сігналы, якія датычаць падтрымкі пэўных сілаў дэмакратычных у Польшчы. І думаю, што тут канкрэтныя ёсць чаканні рэжыму ў Менску. Ён не думаю, што вельмі трошчыцца пра лёс сваіх шпіёнаў ці дыверсантаў. Гэта не тая краіна. І менавіта, канешне, тут, вось, аб чым вы пытаеце, гэта канешне, добра, што Польшча прабуе весці перамовы і на тэму Пачобута з Лукашэнкам. Праз некаторых людзей я ведаю, што ёсць людзі, якія пасярэднічаюць у гэтым працэсе, але ўсё ж такі, на маю думку, памылкай з'яўляецца тое, што пакуль, прынамсі, вось па тагачасных вызваленнях з Беларусі вынікае, што не зусім выкарысталі вось гэты трэк амерыканскі. І на маю думку, гэта вялікая памылка, што Лукашэнку дазволілі вельмі лёгка справу Пачобута спіхнуць на бочныя торы і сказалі, ну окей, калі Пачобута не вызваляюць, то хаця б вось там 300 ці 200 чалавек іншых вызвалілі. Ну гэта не павінна быць так. На дыялогу Лукашэнку значна больш залежыць, чым амерыканцам. І тут нейкая была, на маю думку, не зусім спраўная камунікацыя паміж польскім бокам і амерыканскім бокам у дачыненні да гэтага працэсу вызвалення. Трэба было ставіць пытанне рабром, што альбо Пачобут будзе на гэтых спісах, альбо не будзе гэтых ділаў. Так? І тут я не магу зразумець, чаму Лукашэнку дазволілі так проста скінуць гэту справу на іншыя, тут гэта, маўляў, нашая справа з палякамі, гэта не справа вызвалення. Гэта якраз такі справа вызвалення, таму што Пачобут палітвязень, ён грамадзянін Беларусі, ён таксама знаходзіцца ў тэме беларускага руху незалежнага вельмі даўно. І таму тут вельмі дзіўна. Гэта асабіста мяне здзіўляе, што гэта усе разглядаюць у кантэксце польска-беларускіх дачыненняў, а не ў кантэксце вось гэтых пакетаў вызвалення, якія мы назіралі. Тут трэба, прынамсі, я спадзяюся, што падчас наступных такіх сустрэчаў амерыканскага боку мы, як тут з боку польскага боку, таксама, я думаю, павінны ўключыцца і націскаць на амерыканцаў, прасіць уносіць нашыя прапановы, каб гэта пытанне было пастаўлена адназначна перад Лукашэнкам. А вось, дарэчы, што датычыцца амерыканскага трэку, спецпасланнік Трампа па справах у Беларусі Джон Коул кажа, што спадзяецца на вызваленне ўсіх палітвязняў да канца гэтага года. Верым? Ну, канешне, верым. Нам застаецца верыць. Калі не будзе веры, то і не будзе сэнсу быту. Таму тут трэба верыць, што амерыканцы націснуць на Лукашэнку. І Анджэй Пачобут і іншыя палітвязні, калі не памыляюся, больш за 800 чалавек, будуць на свабодзе. І тут усё залежыць, канешне, ад геапалітычнай дынамікі, ад таго, як будзе развівацца сітуацыя на Блізкім Усходзе, як будзе развівацца вайна з Іранам. Таму што гэта звяртае ўвагу амерыканцаў
вельмі моцна, вельмі канцэнтруе ўвагу Дональда Трампа на гэтых пытаннях. Але калі сітуацыя стабілізуецца і калі хочацца верыць, што сітуацыя на Блізкім Усходзе стабілізуецца, тады ёсць шанец, што рэальна гэта тэма амерыканска-беларуская дойдзе да нейкага выніку пазітыўнага. Хацелася б, канешне, у гэта верыць. Але бачу я, канешне, як Лукашенко прабуе прымушаць Літву да кантактаў палітычных, да вяртання да кантактаў палітычных. Тут праглядаецца ўжо зусім такі і з аднаго боку эканамічная і прагматычная мэта, але і такая тыпова прапагандысцкая спроба прынізіць краіны суседнія, што, маўляў, вось вы падтрымлівалі столькі год беларускую апазіцыю, падтрымлівалі беларускіх дэмакратычных лідараў, але у канцы канцоў размаўляеце са мной, вяртаецеся да адносінаў са мной. Гэта, канешне, было б у нейкім сэнсе прыніжальна. Таму я не думаю, што пагодзіцца на гэта Літва ці пагодзіцца на гэта Варшава, але пазітыўныя крокі Варшава рабіла, і таксама варта нам заўважыць, што у дачыненні да Лукашэнку зроблена шмат крокаў. Гэта і адчыненне мяжы, памежных пераходаў, тым гандлёвага, але таксама і варта заўважыць, вось пераезд Святланы Ціханаўскай у Варшаву таксама адбыўся без нейкіх пампатычных, скажем, сустрэчаў, канферэнцый з прасовых супольных з прэм'ерам Дональдам Тускам. А гэта ўсё магло б быць, і гэта ў чарговы раз яшчэ больш паменшыла легітымнасць Лукашэнкі і звонку, і ўнутры. Але гэтага Варшава не рабіла і не робіць, прынамсі. Гэта для мяне адназначна такія пазітыўныя сігналы добрай волі ў дачыненні да Лукашэнкі, якія ён не заўважае, альбо ягонае атачэнне не хочуць гэта бачыць. Руслан, яшчэ адно, верым ці не. Лукашенко ўвесь час нагадвае, што Анджэй Пачобут сам адмаўляецца выходзіць. Верым ці не? Не, гэта, канешне, гэта неправда, таму што прыгадаем, што Анжэліка Борыс, кіраўнічка Саюзу палякаў, якая таксама адсядзела год у турме, яе дапусціў Лукашенко да Пачобуту, і яна распавядала ў 24-м годзе пасля першага свайго візіту ў турму ў Наваполацк, што Анджэй Пачобут нават пагадзіўся выехаць з Беларусі, калі яго вызваляць. Пазней сустракалася, калі не памыляюся, восенню мінулага году, другі раз з Анджэем Пачобутам. Там пра выезд нічога яны не размаўлялі, з той інфармацыі, якая ў мяне ёсць. І там была размова іншая пра вызваленне Анджэя. І я не чуў, што такога, што ён не хоча выязджаць. Прынамсі, няма ў мяне падставаў не верыць Анжэліцы Борыс у гэтым. Але бачым, што гэта ж не асноўная перашкода ў вызваленні людзей. Ён жа дазволіў цяпер 230 чалавек засталіся ў Беларусі, шмат хто застаўся. На шчасце, таксама Мікола Статкевіч застаецца ў Беларусі, і, канешне, гэта вялікая справа, што яму ўсё ж такі дазволілі быць на сваёй зямлі. Таму тут, я думаю, Лукашенко гэта падманвае, сам, канешне, не ведаю каго, ці сам сябе падманвае, бо ён добра ведае, што вызваленне залежыць толькі ад яго. Справа вызвалення Пачобута ўжо некалькі раз была ў яго на стале, і ўжо некалькі разоў гэта справа была вельмі блізка і разглядалася ім асабіста.